Прэзідэнта Кракава могуць адправіць у адстаўку праз рэферэндум, усяго пасля 2 гадоў яго працы. Як гэта стала магчымым і ці сапраўды ў Кракаве стала настолькі дрэнна жыць, што трэба адпраўляць у адстаўку прэзідэнта горада. Разбіраемся ў справе, а заадно распавядаем пра самую небяспечную тэму для прэзідэнта кожнага польскага горада. Гэта кошт талончыкаў на грамадскі транспарт. Гэта падказ зроблена ў Польшчы за мізно Максіма Кірыл, гэтым разам з Кракава. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод зроблена 10 дае зніжку 10%. Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам зроблена сырок у падарунак. Чаму мы ўвогуле прыехалі? Ці вы ведаеце? Дзякуй. Сапраўды, у вас будзе рэферэндум. Мы не пойдзем. Мы таксама, калі... Дарэчы, а ты можаш, як жыхар Варшавы, пайсці прагаласаваць у Кракаве? Якім чынам? Не ведаю. Я не жыву ў Кракаве. Трэба быць заблідаваным і зарэгістраваным выбаршчыкам. Окей, ну мы пра гэта яшчэ празмаўляем. Агулам, пра рэферэндум. Тут атрымалася так, што у вас у Кракаве 22 гады быў адзін і той жа прэзідэнт. То бок, я думаю, што вам тут жылося прыкладна зразумела. Стабільна. Стабільна. Але 2 гады таму здарылася штосьці, нейкія выбары. І прыйшоў малады палітык, як яго завуць? Александр Мішальскі. Вось. І усе думалі, што будзе клас, кайф, перадвыбарчыя абяцанкі, але так нешта не атрымалася. І праз гэта мы прыехалі, тут будзе рэферэндум, вы будзеце адклікаць мэра, прэзідэнта горада, а можна называць мэрам? Ну, агулам можна, вось. Калі табе будзе так прасцей. Я прывыкся да прэзідэнта горада. Таму можна мэр. Вось. Адзіны момант, чаму мы так шмат кажам пра Кракаў, пра Віслу і пра любоў да Кракава, мы не хочам, каб выглядала так, што зараз паедуць гэтыя варшавякі і распавядуць, як жыць. Дакладна не. Але яно будзе так выглядаць. Нават калі яно будзе выглядаць так, ведайце, мы не хочам гэтага. Вось. Давайце пераходзіць да тэмаў. А не, спачатку... такое ўсё-такі прикольно. Спачатку. Кірыл, распавядзі, што гэта за мужчына? Ну, гэта Яцек Майхровскі. Гэта вось менавіта той кароль Кракава, які кіраваў гэтым горадам 22 гады. З 2002 па 24 год. Вось распавядзі крошачкі. Распавядзі пра яго. Не, агулам гэта такі спецыфічны чалавек. Вось сёння, дарэчы, мы размаўлялі з Максам, ён мяне пытаўся, што ты ўвогуле можаш сказаць пра Майхроўскага. І калі вельмі коротка і вельмі сцісла, то параўнаць гэтага чалавека можна крыху да Юрыя Лужкова, вось, які быў у свой час у Москве, вось, мэрам горада. Так, ён, дарэчы, выводзіўся з левіцы, з СЛД, Союз левіцы дэмакратычнай у свой час, але калі ён стаўся мэрам, прэзідэнтам Кракава, то сказал, то пайшлі вы ўсе, вось, я буду самастойны, я буду незалежны. І пасля ўжо, у наступных выбарах, ён балатаваўся па сваіх уласных спісах, ну, ад свайго уласнага камітэту выбарчага, так. Вось і кіраваў як такі сапраўдны кароль. Вось змусіла яго, дарэчы, каб сысці з пасады толькі ягонае здароўе, бо яму у моманце выбараў у 24 годзе было 77. Вось ён вырашыў не быць як Дональд Фрэдавіч Трамп, вось, і сказаў, што, ну, прабачце, мне 77, пад канец кадэнцыі мне будзе 82, ну, неяк уже не кабельфо. Вось, таму давайце дарогу маладым. Окей, а калі пра погляды, то бок ён хутчэй левы, правы? Ён промайхровскі. Про майхов. Так. Гэта так. Чалавек, які сапраўды такой жалезнай рукой вось кіраваў Кракавам, як такі удзельны князь крыху. Вось. Ну, скажем так, у лепшым сэнсе гэтага слова. Вось. Па поглядах ён просто пракракаўскі чалавек, такі крэпкі хазяйственнік. Вось, дарэчы, гэта вось добрае акрэсленне.
Яго хутчэй любілі ўсё ж такі людзі ці не? Ну, судзячы па тым, што ён выйграваў усе ведаеш. чарговыя выбары, то так. Кіраваў 22 гады. Зараз прыйшоў новы 2 гады. Людзям не спадабалася. Сапраўды можна проста правесці рэферэндум і сняць яго? Што гэта за безхазяйственнасць? Так, вось. Дарэчы, Макс быў вельмі моцна здзіўлены, што у Польшчы існуе ўвогуле такі інстытут, як лакальны рэферэндум. Але калі ў 2002 годзе была прынятая новая устава, якая правяла такую вельмі маштабную рэформу месцавага самакіравання, то адным з галоўным увогуле тэзісам было, каб прывесці польскія стандарты да стандартаў, якія прыняты ў заходняй Еўропе. Так, то бок як мага больш улады аддаць менавіта на месцы лакальным структурам. І адным з інструментаў такога кантролю, грамадзянскага кантролю за уладай з'яўляецца менавіта інстытут лакальных рэферэндумаў, дзе жыхары горада, калі ім нешта вельмі не падабаецца, яны могуць сабрацца невялікай кампаскай. Дарэчы, нас бы тут хапіла, каб арганізаваць камітэт па нейкай там лакальнай справе і правесці нейкі лакальны рэферэндум. Дастаткова там, здаецца, мінімум 15 чалавек, калі я добра памятаю. Можем нават 2 правесці мінімум. Можам нават 2 правесці. Пасля чаго яны павінны сабраць неабходную лічбу подпісаў, гэта 10% ад лічбы людзей, якія маюць права голасу ў горадзе. І пасля гэтага падаюць гэты подпіс прэзідэнту горада, якога яны збіраюцца скінуць. Але ён абавязаны перадаць гэтыя подпісы на верыфікацыю, то бок на праверку выбарчаму камісару, які ёсць у кожным горадзе. І калі ўсё добра, то тады няма выхаду. Адбываецца галасаванне. Тое самае адбылося ў Кракаве, і роўна праз 2 тыдні будзе той час X, калі ўсё будзе вырашацца для Александра Мішальскага. Слухай, агулам, прэзідэнт горада, што гэта за пасада? То бок, наколькі гэта важны чалавек? Гэта прэзідэнт горада. Што ён можа? Я ведаю, што ты любіш лаканічныя адказы. Літаральна, за што ён адказы? За горад, зразумела, але што ён робіць? За стабільнасць у горадзе. Ён кіруе. Як прэзідэнт кіруе краіны, таксама прэзідэнт кіруе горадам. Ён галава выканаўчай улады ў горадзе. Канечне, опрач яго ёсць яшчэ і рада места, то бок рада горада, так? То бок яно не адбываецца так, што прэзідэнт можа мае права першай ночы, там не ведаю, там гэтага казніць, гэтага памілаваць, не, гэта так не працуе. Усе рашэнні ўсё ж такі праходзяць праз раду горада, але звычайна яно так адбываецца, што рада гораду часцей за ўсё прыхільная прэзідэнту, бо выбары адбываюцца адначасова, і калі перамагла опцыя палітычная опцыя прэзідэнта горада, то і у радзе таксама будзе большасць неабходная. І прэзідэнт надае накірунак увогуле развіццю горада на чарговыя 5 гадоў. Окей. 2 гады таму Александр Мішальскі выйграў выбары. Так, ладно. Што там былі за вынікі? То бок, наколькі гэта было ўпэўнена, не ўпэўнена, з кім ён змагаўся? Гэта не было так, што ён перамог неяк неверагодна моцна, бо, па-першае, былі 2 туры выбараў. У другім туры выбараў ён перамог з Лукашам Гібалем. Гэта такі знакаміты, вядомы чалавек у Кракаве, лідар такой арганізацыі палітычнай, мне выпало з галавы, прабачце. Краков для мешканцаў. Просто мне пераблыталася з Варшавы место і наша. Ён здабыў 2-е месца, але адрыў паміж імі быў невялікі. Мішальскі здабыў 51% з невялікім кавалачкам. То бок гэта не была элегантная перамога. Гэта была такая дэмакратычная перамога. Звычайныя польскія выбары. Звычайныя польскія выбары. 50-50, так. Калі па поглядах, то Мішальскі гэта
гэта ліберальны палітык, вось, скажем так. Вось, гэта не левак, не правак, гэта вось нешта пасярэдзіне. Грамадзянская кааліцыя. А другі, вось хто пайшоў у другі тур? Ён Лукаш Гібала, ён вось агулам усе гэтыя гарадскія движы, вось, якія ў розных гарадах існуюць, яны звычайна крыху больш левыя, вось, па сваіх поглядах. Там больш такая просацыяльная палітыка, вось, такія напрамкі звычайна ёсць заўсёды. То фактычна гэта было два левых кандыдата? Ну, в сэнсе, ведаеш, на лакальных выбарах што зробіць прэзідэнт правак, вось, не ведаю, там, ультраправы палітык. Не будзе пускаць варшавяку, напрыклад. Ну, гэта цікава. Можна увесці уездныя квіткі, вось, для варшавякаў. Напрыклад. Сідаеш у пендаріны, і табе так раз плюс 150 злотых. Напрыклад. Вось, так. І каву набываеш таксама плюс 150 злотых. Калі ласачка. Так не падпавядаем. То ты хочаш сказаць, што палітычныя погляды тут не настолькі важны на такім узроўні? На лакальным узроўні ўсё ж такі важнейшыя не палітычныя погляды, а погляды на менавіта лакальныя, вось гэтыя прызямлённыя справы рэальных жыхароў гарадоў. Вось, і калі мы нават паглядзім на абяцанні, якія даюць тыя ці іншыя кандыдаты, іхнія праграмы, то там няма такога, што стоп міграцыі, там, не ведаю, усіх мігрантаў геть, вось, і сяброўства са Злучанымі Штатамі Амерыкі, так? Не, там вось тут збудаваць паркоўку, тут вось, не ведаю, навесці парадак у парках, ці адрамантаваць нарэшце дарогі, так? Вось там менавіта такія праграмы. Окей. Давай распавядзем пра прэзідэнта. Яшчэ маленькая вельмі ремарка, вось так вось менавіта на лакальным узроўні лакальнага самакіравання, якое ў Польшчы рэальна вельмі моцна працуе і стварае робіць неверагодную колькасць рэчаў, якія вельмі важныя для жыхароў. Вось, там менавіта займаюцца тым, з чым мы сутыкаемся рэальна штодзённа. Грамадскі транспарт, дарога, сцежкі для ровараў, усё што загодна, усё, што тычыцца нас рэальна ў нашай штодзённасці менавіта. Вось, і, дарэчы, усе палітолагі ў Польшчы звяртаюць увагу на тое, што вельмі шкада, што выбары лакальныя, яны звычайна менш папулярныя, вось, аніжэлі выбары, напрыклад, прэзідэнцкія, вось, бо прэзідэнцкія найпапулярнейшыя, так вядома. Бо на штодзённае жыццё звычайнага przeciętnego паляка, вось, менавіта лакальныя улады маюць больш уплыву просто. Маюць больш уплыву, вось. Добра, давай распавядзем пра Александра Мішальскага. Вось ён такі малады, прыгожы. Давай кароткі прафайл. Што гэта за палітык? Адкуль ён? Ці ён з Кракова? З Кракова, ну адкуль я яшчэ можа быць? Не, ну мала ли. Не ведаю. Не. Ён з Кракова, ён кракаўскі лакальны палітык, бізнесовец, ён спецыяліст па турыстыцтву, у яго 3, здаецца, магістратуры. Усе звязаныя з турыстычным бізнесам, ён кіраваў сеткай хостелаў у свой час, дзейнічаў на лакальным узроўні увесь час, ну, прынамсі пачынаў ад грамадзянскай кааліцыі, пасля вельмі цесна супрацоўнічаў з Яцкам Майхроўскім праз шмат гадоў. З былым прэзідэнтам. З былым папярэднім прэзідэнтам, так. То бок ён, можна сказаць, з'яўляецца такім пратэжэ Майхроўскага. Ён у нейкі момант выбіўся ўжо ў палітыку вышэйшага ўзроўня. У 2019 годзе ён патрапіў у Сейм, у 23-м паўтарыў гэты фінт і таксама ізноўку апынуўся ў Сейме, але адмовіўся ад свайго мандату, бо вырашыў стацца прэзідэнтам слаўнага горада Кракава. Ну, окей, мы ўжо ведаем, што ён выйграў. Магчыма, ўжо не рады. Што ён абяцаў? То бок, на якой кампаніі ён перамог на выбарах? Ну, насамрэч, кампанія была даволі тыповая для лакальных выбараў, які я распавядаў. Так? То бок, лакальныя справы. Адна з найбольш знакамітых ягоных прапановаў — гэта збудаваць у Кракаве метро. Ну, дарэчы, слухайце, метро ў Кракаве, вось колькі я жыву ў Польшчы, дзве тэмы звычайна пра Кракаў выбіваюцца ў агульную палітыку. Метро ў Кракаве і зладзіць тут алімпійскія гульні. Гэта проста Кракаў закапаны. Вось цяпер был Мілан і Сарціна, так? А тут Кракаў закапана.
гэта ідэя заўсёды вось просто яна вось 20 год 30 нават ўжо жыве ў сваім жыццём, пры гэтым ні аднаго ні другога канечне няма. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELC у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELC можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні в універсітэт і на працы. Код «Зроблена 10» дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Сыркі пан-сэрык смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Давай зафіксуем. То бок, што ёсць? Ёсць Кракаў. Быў прэзідэнт 22 гады, які кіраваў. На новых выбарах перамог новы, малады, перспектыўны, ліберальны, класны, ўсё абяцае. Прайшло 2 гады. Як мы аказаліся ў такой сітуацыі, што мы зараз абмяркоўваем рэферэндум за яго адстаўку? Не, ну агулам склалася так, што першы год з кавалачкам, нават 1,5 гады, можна сказаць, Мішальскі быў даволі папулярны. Ось, калі паглядзець на лакальныя пытанкі, якія праводзіліся ў Кракаве цягам апошняга года, скажам так, то яшчэ ў снежні, напрыклад, ацэнкі ягоныя былі нетта пазітыўныя. То бок больш людзей ацэньвалі яго пазітыўна, аніжэлі негатыўна. Але пасля вось нешта здарылася, так, што-то случилось, і вось мы тут. Ось, і праз 2 тыдні кракусы, кракавякі і кракавяне пойдуць масава галасаваць на рэферэндуме. Так? І вельмі верагодна, што... Без спойлераў, стоп. Людзі і вельмі верагодна, што мы яшчэ паразмаўляем пра гэта яшчэ праз некалькі хвілін. Давай пра галоўныя прычыны выдзелім. Галоўных прычын некалькі. Ну давай, вось першае гэта грошы. Першае гэта грошы, як заўсёды. Вось куды ж без грошай. Калі мы паглядзім на тое, што адбываецца з бюджэтам горада Кракава, то сітуацыя хоць святых вынасі. Ось. На дадзены момант запазычанасць Кракава складае 6,8 мільярда злотых. Здавалася б, ну, што такое 7 мільярдаў для такога багатага, слаўнага і вялікага горада, як Кракаў? Можна скінуцца проста. Напрыклад, па 8,5 тысяч. З варшавякаў. Пры гэтым, калі мы паглядзім вось на Big Five польскія, 5 найвялікшых гарадоў, то на другім месцы Варшава, і там 5,8. Але ў Варшаве ў 3 разы больш жыхароў. І калі мы паглядзім на запазычанасць пер-капіта, то бок на чалавека, на душу насельніцтва, то ў Варшаве амаль што ў 3 разы менш. Ось. Здавалася б, на што ўвогуле можа паўплываць вось гэты доўг? Бо вы бачылі, які дзяржаўны доўг у ЗША, так? Ось, і жывуць сабе, там, долар усё рухне, а ўсё ніяк не ўпадзе, так? Ось. Але я магу вам проста распавесці ось такі намацальны прыклад з майго ўласнага жыцця. Горад, з якім я вельмі цесна звязаны, гэта... Рубрика Великобританія. Моя улюбёная рубрика «А што там у англічан?». Ось. Гэта слаўны горад Нортгемптона, які знаходзіцца пад Лонданам. І гэта горад, адзіны горад ува ўсёй Англіі, які двойчы абвесціў аб сваім банкротстве. Ось, двойчы. І ведаеце што? Яно бачна. Ось, едзеш на машыне па дарозе, вось, і ўвесь час даводзіцца ездзіць вось такім слаламам. Ось, бо калі будзеш ехаць прама, то кожны месяц табе давядзецца мяняць проста колы. Ось, бо яны адпадуць. Едзеш на ровары па тратуары і прыбіваеш увесь час шыны, так, бо ніхто не прыбірае гэтага, так, там ляжыць шкло паўсюль проста разбітае, якое ляжыць там гадамі, і ніхто яго не падмятае, так. То бок у горада няма грошай вось на такія рэчы, якія нас усіх непасрэдна могуць задзець просто штодзённа. Вось выйдзеш увечары з дому і не гарыць фанар, так, і табе нехта там ножычкам пад робрышка, так, вось. Гэта ж Англія, там з гэтым праблема. Ось. І у Кракаве, здаецца, найбольш яскравым прыкладам было тое, што ў некаторых школах сказалі прыносіць бацькам туалетную паперу. Ось, у школу здаваць, бо ў школе не было грошай. А пры гэтым у гарадской ратушы Кракава мільёны, ну там, ну, я магу памыляцца, там, магчыма, не мільёны, магчыма, там, дзесяткі тысяч, выдаткаваліся на тое, каб ёсць такі добры выраз польскі,
знаёмі і прыяцелі Крулічка, так, то бок вось каманда Мішальскага магла сабе замаўляць добры якасны кэтэрінг. Ось, замест таго, каб узяць традыцыйную беларускую сабойку, ось, ведаеце, і крыху сэканоміць, так. Ось, карацей, нерацыянальны падыход да выдаткавання грошаў прыходзіць да таго, што пачынаецца вось такая спіраль запазычанасці, так, і гэта робіцца вельмі небяспечным. У нейкі момант гэта можа прывесці проста да заняпаду. З грашыма зразумела. Далей. Міхальскаму кажуць, што ён паставіў сваіх людзей у розныя там дзяржворганы Кракава. І ў мяне тут пытанне. Агулам быццам бы, гэта дрэнна зразумела, але быццам бы так робяць усе. То бок мы пасля кожных выбараў размаўляем, мы перажылі адны выбары парламенцкія, мы пасля кожных выбараў. Пасля кожных выбараў у Польшчы скандалы, што адных скінулі, калі правыя прыйшлі да ўлады, новых паставілі. Левыя прыйшлі да ўлады, паставілі сваіх. Там спулкі, скарбу панства, дзяржпрадпрыемствы і гэтак далей. Ну што такога? От ён зрабіў, як усе іншыя. Ну, агулам у Польшчы ёсць вось такі добры выраз, ён называецца колешчоства. Ось, колешкі, ну і сапраўды у гэтым нічога чагосьці надзвычайнага няма. Просто справа ў тым, што трэба ўмець гэта рабіць. Ось. Адна справа, калі прыходзіць новы кіраўнік, не ведаю, ці вось ратушы гарадской муніцыпалітэту, ці, напрыклад, нейкі новы міністр, і ўключаецца так званая вялікая мятла, так, якая вымятае проста ўсіх. Ось, увесь гэты deep state, ось так званы, які складаецца з чыноўнікам ніжэйшага ўзроўня, з нейкіх спецыялістаў, якія сядзяць у розных там аддзелах, так. Вось, трэба, па-першае, умець гэта рабіць, трэба не вымятаць усіх таксама, бо там таксама пазбаўляецца горад, ну, увогуле, структура вось гэтага муніцыпалітэта пазбаўляецца вельмі важных і ценных спецыялістаў. Вось, ну, і трэба адчуваць пэўныя межы. Вось, на жаль, у выпадку Мішальскага не атрымалася знайсці вось гэты баланс, так, каб, па-першае, і знайсці месца працы для сваёй каманды, ну, бо вядома, што у высокага рангу чыноўніка ёсць свае людзі. І гэта свае людзі не абавязкова, што гэта проста нейкія калежкі, ось, знаёмыя Крулічка, так, якія нічога не ўмеюць і проста прыйшлі пасядзець у цёплым крэслы, так, і есці стейкі за там 150 злотых з бліжэйшай кавярні ў рамах кейтерінгу, які аплачвае Кракаў, так? Ось. Там вельмі часта таксама добрыя спецыялісты. Ось. Уся гаворка ідзе пра тое, што трэба умеючы гэта рабіць. На жаль, у дадзеным выпадку пэўныя межы былі перакрошаныя, гэта людзей абурыла, раззлавала. І гэта, ну, гэта быў не галоўны тэзіс. Ну, адзін з. Ось, але адзін з. Гэта вось, я ж заўсёды кажу, што на кожную праблему трэба глядзець як на авіякатастрофу. Там заўсёды шмат розных прычын, якія ўкладаюцца як цагліначкі, у пэўным моманце складаецца крытычная маса, якая прыводзіць да катастрофы, напрыклад. Окей, а зараз пытанне. У каго ёсць уласнае аўто? Не тое, каб не на чым ехаць да Варшавы, але... Як вам зона чыстага транспарту? Гаворка ідзе пра зону чыстага транспарту. У Варшаве яе таксама ўвялі. Ось, яна яшчэ не дзейнічае, будзе дзейнічаць з 28-го, здаецца, года. Яна, скажем так, яна больш рэалістычная, ніжэлі хацеў зрабіць Мішальскі на пачатку. Бо Мішальскі расцягнуў гэтую зону чыстага транспарту проста неверагодна моцна. Вось там, здаецца, амаль што ўвесь Кракаў проста вось так. Так, у Варшаве ўсё ж такі гэта цэнтральныя раёны, ось, і я ў сваіх бенях, вось, могу спокойно кататься, ну, я не катаюсь, у меня няма правоў, у Макса таксама. Вось, але принамсі блізкія мне людзі могуць сесці ў маю машыну і паехаць зрабіць нейкія там закупы, якія трэба. Вось, але ў цэнтры горада ўжо не. Вось, ну, на дадзены момант яшчэ можна. Але слухай, яшчэ кароткая ремарка. Зона чыстага транспарту. Агулам што гэта? Ты туды не можаш ехаць агулам на авто ці на нейкім канкрэтным? Не, ты не можаш уехаць на аўто, якое не адпавядае пэўным крытэрыям. Вось, гэта, ну, напрыклад, электрыкі могуць уязджаць, вось, бо няма выхлопных газаў. У сэнсе, электрыкі як прафесія ці...
Электрики ў сэнсе, так, у сэнсе машины электрычныя, электракары, Окей. ось, скажем так. Ось, што тычыцца, напрыклад, традыцыйных аўтамабіляў, то там звычайна год выпуску, напрыклад. Ось, і моя машина, пры гэтым гэта не корч нейкі, ось, не карыта, ось, гэта нармальны мерседесік, ось, але ён на 1 год старэйшы, чым вось гэтае патрабаванне. Ён дагледжаны, на ім вось літаральна, як кажуць, бабуля ў касцёл ездзіць. Ось. Ён стаіць у гаражы, там цягам года 5000 кіламетраў прабегу. Ось. Але я займаюся бізнесам, які знаходзіцца стацыянарна ў самым цэнтры Варшавы. Ось. І, напрыклад, мне там, скажем так, раз-два на тыдзень трэба там тавар нейкі перавезці туды-сюды. Так? То бок мне цяпер давядзецца, здаецца, проста прадаваць маю машину, ось, і дадаваць некалькі дзесяткаў тысяч злотых, ось, і я буду шчасліва раз на тыдзень пад'язджаць у цэнтр горада. Ну, прабачце, у мяне гэта таксама выклікае абурэнне. Ось, бо гаворка не ідзе пра тое, што зона чыстага транспарту гэта дрэнна. Мы ўсе, я думаю, вы ўсе дакладна ведаеце, якая дрэнная сітуацыя з... Не смейся з мяне. Ось, я люблю ўжываць лаянку, але калі пад запіс, то нельга. Таму стараюся сябе, скажем так, абмежоўваць. Якая дрэнная сітуацыя з паветрам у Кракаве, так, здаецца, проста найгоршая ва ўсёй Польшчы. Ось. І гаворка тут же не толькі пра тое, што нехта там дыміць, хаця ёсць, конечно, такія дрэнныя людзі, вось такія радзійскія, скажем так, якія дагэтуль дымяць. У Кракаве проста яшчэ уклад геаграфічны, так. Ось, тое, што Кракаў знаходзіцца ў нізіне, павіш узвышшаў, тут заўсёды праблема лётніска, вось, замкнентая часта ўзімку праз муглу і гэтак далей. Стрэфа, зона чыстага транспорту, гэта кайф, гэта круто. Ось, я астматык, я гэта дакладна ведаю. Ось, асабліва ўзімку. Калі я лечу, не ведаю, вось, у Англію, дзе ўсё прадуваецца, я там магу дыхаць нармальна. Вяртаюся ў Варшаву, ўсё мяне душаць. Ось. Гэта круто. Адзінае што, павінен быць нейкі рацыянальны падыход. Ось. Не трэба перагібаць у тым сэнсе, што абязаць людзей, што вось вы, калі ласачка, праз 2 гады будзеце усе ўзяць крэдыты, так, на шмат дзесяткаў тысяч злотых і сплочваць іх, каб вось мець магчымасць карыстацца сваім асабістым транспартам. Напрыклад, увядзіце, што з нейкага моманту мы перастаем рэгістраваць аўто на дізельных, напрыклад, рухавіках, так, напрыклад. Ось, але каб гэта быў нейкі рэалістычны план, не заўтра, а вось хай гэта будзе праз 10 гадоў, так. У выніку, ось, сваімі дзеяннямі Мішальскі вельмі моцна перагнуў. Дарэчы, ён зразумеў сваю памылку. Ось, у нейкі момант было абвешчана, калі ён пачуў, што вось тут робіцца цёпленька, ось, пад стульчыкам, то ён зразумеў гэта і абвесціў, што будзе карэкта. Ось, але было ўжо занадта позна. Гэтую навіну ўжо ніхто не чытаў. Гэтая вось спіраль, яна ўжо раскруцілася, яе ўжо не было не затрымаць. Добра, а цяпер пытанне таксама пра транспарт, але пра кошты. О, гэта улюбёнае пытанне, слухайце, большасць, магчыма, вось я не ведаю дакладнай статыстыкі, але мне здаецца, што большасць лакальных рэферэндумаў звязаныя з коштамі транспарту. Ось, у Варшаве мы таксама мелі такі прыклад, мы пра яго яшчэ распавядзем пазней. Як так атрымалася? Я чамусь у вас пытаю, хоць вы не ставілі гэтыя кошты, чаму у Варшаве транспарт танней, чым у Кракаве? І просто левакі збудавалі ў Варшаве камунізм нарэшце. Вось таму мы плацім 250 злотых на 3 месяцы і просто шчаслівыя, вось весёлкавыя аднарогі, ружовыя поні, у нас усё кайфова. Была цэлая хваля розных падвышак. Ось, гаворка ішла, напрыклад, пра вываз смецця. Дарэчы, гэта таксама балючая тэма ва ўсіх гарадах. У Варшаве таксама падаражала. У Варшаве таксама ўвесь час падымаюць, і пры гэтым, вось, табе кажуць, сегрэгуй яшчэ лепш, і плаці яшчэ больш. Да. Ось, і ў людзей атрымліваецца такі когнітыўны дысананс у галаве. Я плачу больш,
і раблю больш адначасова. Кошты вельмі падняліся. І прыгнуў, будзем шчырымі, у Варшаве транспарт адзін з найтаннейшых ва ўсёй Польшчы. Вось сур'ёзна. Я вось Максу распавядаў, я там некалькі месяцаў таму замест вяртацца ў Варшаву самалётам, бо былі занадта дарагія квіткі, я прызямліўся ў Познані. Вось як той Езус у Гародні, толькі я ў Познані. Ось, і я выйшаў з самалёту, зайшоў у аўтобус і такі, матка боска, вы не... Ось, 7 злотых. У выніку танней было прыляцець у Варшаву, я так разумею. Амаль што. Ось, калі падлічыць яшчэ мае нервы, ось, ад кошту транспарту, ну, слухай, 7 злотых. У Варшаве 4,40. Я за гэтыя 2,60 яшчэ себе дражжувку куплю. А самы танны ў Варшаве 3,40. Можна 20 хвілін катацца. Вяртаючыся да нашых баранаў, ось, усе гэтыя падвышкі, ось, калі сумаваць, просто была занадта вялікая хваля. Так? Дарэчы, у прынцыпе, у дзеяннях Мішальскага не было нічога дрэннага, бо такія вось крокі, як падвышкі, трэба рабіць на пачатку кадэнцыі. Гэта абсалютнейшая логіка. Просто ён, акрамя, калі б ён зрабіў толькі гэта, праблемы б не было. Але ён просто навраціў зашмат усяго іншага, і яно вось так скумулявалася, і вось паўстала тая крытычная маса ў выніку. Окей, і апошняе, што я могу, як бы, кажуць, што ён зрабіў дрэнна, гэта не выканаў абяцанні. То бок ні Алімпіяды, ні метро, нічога. Але 100 канкрэтаў. Мішальскага. У мяне тут проста пытанне. Ну, то бок, і прайшло ж толькі 2 гады. То бок, людзі не вераць, што за 2 гады атрымаецца астатняе зрабіць? 3. Кадэнцыя 5 гадоў. Ну, тым больш. За 3. На жаль, не вераць. Ось, ні бачна, нішто не указвае на тое, што гэта будзе выканана. Ось, ведаеш, былі абяцанні грушак на вежбе, ось, а ў выніку фіга з маслам. Ось, ну і вось так. Нагадай, калі ласка, максімальна коротка, яшчэ раз, што трэба, каб правесці вось рэферэндум? То бок, зразумела, поінт, людзі сталі незадаволеныя. Людзі вельмі захацелі. Можна ў космос паляцець. Сабралі групу ініцыятыўную 15 чалавек, так. Потым сабралі подпісу 100... Сколькі тысяч? Яны сабралі 135 тысяч, здаецца. 135 неверифікаваных, так. Яшчэ раз? 2 раза больше, чым надо. Так, удвая больш, чым трэба. Бо трэба 10%, патрэба 10% ад колькасці выбаршчыкаў у даным горадзе. Ось. Ці жыхароў, я не памятаю дакладна. Жыхароў, здаецца. Але слухай, хто гэта зрабіў? То бок, павінны ж былі быць нейкія ініцыятыўныя людзі. То бок, гэта ўсё... Ну, наўрад ці гэта выбаршчыкі кааліцыі абыватэльскай. Ну, не толькі, вось, ну, карацей, зрабілі гэта асацыяцыя, напрыклад, кіроўцаў, вось, якія былі незадаволены стрэфай чыстага транспорту. Вось, таксама арганізацыя Лукаша Гібалі. Ну, яго галоўнага суперніка. Краков для мешка. У меня весь час место есть наше, варшава-центризм, пробачьте. Вось, конечно ж, у процессе вышло, и оно, ну, резонно, что оно вышло, и сам Мішальскі так само на пресс-конференциях пытался, что, ну, слухайте, откуда грошики, вось, на всю такую компанию, бо компания была довольно широкая. Вось, и, ну, конечно ж, выплыло, что там были замешаны и «Право и справедливость», и «Конфедерация», вось, якія дапамагалі і грашыма з арганізацыі гэтага працэсу. Але слухайце, яны ў апазіцыі, гэта іхняе права. Ось, гэта права, ну... Нават абавязак. Нават абавязак апазіцыі, гэта іх права. Ось, яны могуць гэта рабіць. Яшчэ не ясна, ці будзе паспяховы поспех з гэтага, але ўжо поспех тое, што ў іх атрымалася сабраць сапраўды вялікую колькасць галасоў. За 43 ці 5 дзён яны сабралі. Ось, гэта, ну, вельмі добры сапраўды вынік. І тое, што рэферэндум фактычна адбудзецца. Ось, і тое, што рэферэндум мае шанец быць, як гэта сказаць, эфектыўным. Ось. То бок, што прэзідэнт сапраўды адправіць у адстаўку. Ну, шанец ёсць. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. Сыркі пан Сэрык смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы.
З кодам зроблена сырок у падарунак. Пра шансы мы яшчэ пагаворым. Пакуль што давай дадзім агулам нейкі кантэкст. Наколькі вось гэтая гісторыя з отзывам, адстаўкай прэзідэнта горада, гэта папулярна в Польшы. Ну, то бок, умоўна, ці тут кожны дзень так мы проста не бачым, бо у Варшаве неяк Часкоўскага любяць быццам бы. Ці гэта ўсё ж такі нейкая надзвычайная сітуацыя? Пакуль яшчэ. Я ўжо не люблю Часкоўскага. Але не, сапраўды, слухайце, жыхары Польшы, грамадзяне карыстаюцца актыўна гэтым правам. Цягам 24 гадоў, колькі існуе гэтая сістэма мясцовага самакіравання, было некалькі соцень лакальных рэферэндумаў, якія тычыліся, канечне, не заўсёды Кракава, І не заўсёды адстаўкі. і не заўсёды Варшавы, але часам, напрыклад, жыхары нейкай невялічкай гміны вырашалі скінуць свайго вуйта, бо найменшы ўзровень галавы муніцыпалітэту гэта вуйт. Гэта звычайна у вясковых гмінах. Але былі з іх эфектыўных выбараў рэферэндуму, калі фактычна дайшло да адстаўкі, было 41 ці 42, прыкладна так. Гэта сапраўды добры вынік, бо падчас гэтых рэферэндумаў ёсць адно але. Заўсёды пастае пытанне яўкі. І кожны дзейны кіраўнік муніцыпалітэту заўсёды аптуе за тым, не ідзіце, не хадзіце, трэба яно вам, пасядзіце дома, вам там зніжачка на музей сёння. Ідзіце, паглядзіце музей, у буфет зайдзіце, сасіску ў цесце, ансамбль станчыць. Канечне, яно ўсё немножка не так, але каб беларусам было лепш зразумела. Вось вам выдатнейшыя іншыя актыўнасці. Не хадзіце на гэтае, хай на самі там тусяць. І ў выніку, канешне ж, хто прыходзіць на гэтыя рэферэндумы? На рэферэндумы прыходзяць людзі, якія больш зараджаныя, зматываваныя прыйсці. То бок людзі, якія незадаволеныя. Бо вядома, што калі мы незадаволеныя, то ў нас большая матывацыя нешта зрабіць. І што тычыцца яўкі? Па яўцы там даволі высокі парог, то бок 3/5. 60% ад таго, колькі людзей удзельнічала ў выбарах гэтага галавы. Калі ў 2004 годзе, напрыклад, гэта проста для прыкладу. Напрыклад, у яго было 100 000 галасоў, хто прагаласаваў за яго? Не ў яго было 100 000 галасоў, а яўка на выбарах, калі ён перамог, склала 100 000. То бок на рэферэндум павінны прыйсці мінімум 60. 3/5. 3/5. То бок так гэта працуе. У дадзены момант на гэтым рэферэндуме 3/5 гэта 155 000 жыхароў Кракава. Калі прыйдуць 155 000 і большасць будзе за адстаўку, усё, можна пакаваць валізкі. Окей, да прыкладаў. Нядаўна у горадзе Забжа скінулі таксама, атазвалі прэзідэнта. Распавядзі пра гэта. Нават прэзідэнтку. Прэзідэнтку. Што там здарылася? Там гэта як яскравы прыклад. Прэзідэнтка, звязаная з кааліцыяй абывательскай, у мінулым годзе пазбавілася сваёй пасады. Проста таксама, яна, дарэчы, таксама была менш, чым Мішальскі, бо год, насамрэч. Але так усё і не пашчасціла, навараціла крыху справу, не спадабалася гэта жыхарам вельмі моцна. Яны прыйшлі і сказалі: гэць, давай, табе квіток у Варшаву, вяртайся. А яна з Варшавы? У сэнсе, у вялікую палітыку, давай, адсюль. Там была смешная гісторыя, што гэта было прыкладна ў той жа час, што прэзідэнцкія выбары, і што гэта не перашкодзіла Забж прагаласаваць другі тур за Часкоўскага. Так, гэта было перад прэзідэнцкімі выбарамі, даслоўна, там з тыдні 3, здаецца, я ўжо не памятаю, але мы гэта ў падкасці таксама ўзгадвалі. Бо тады, скажем так, каментатары з боку кансерватыўна-нацыянальнага, нацыяналістычнага, яны казалі, што ўсё, гэта зараз уздыме хвалю. Але насамрэч я не думаю, што там быў нейкі ўплыў рэферэндуму ў Забжу пры ўсёй маёй павазе да горада Забжа. Але прабачце, гэта не Кракаў. Але прэзідэнт у нас наўродскі, таму резонна. Резонна. Окей. Рубрика не Великобританія, а рубрика Варшава. У Варшаве таксама быў рэферэндум. Што там у Варшаве? Так, гэта, здаецца, найбольш знакаміты прыклад з гісторыі апошніх 25 гадоў. Гэта 2014 год. Я сам асабіста памятаю, гэта паўстала гэта ідэя. Там былі две галоўныя прычыны. Першая прычына, вы будзеце вельмі неверагодна моцна здзіўленыя.
Падвышка цен у грамадскім транспарце. Ось, двойчы цягам 2 гадоў была падвышка. У выніку людзі сказалі, што бляха, ну, Хопіць. хай нау. Ось, хопіць, баста, досыць гэтага, вось, трэба сварачваць вось багадзельню, так? І была другая прычына, у Варшаве была афера рэпрыватызацыйна. Вось, бо, ведаеце, крыху гісторыі, ось. Рубрика «Гісторыя». Тема, якую я люблю. Давайте, так, давайте. Зараз мы распавядзем. Рабіце сабе какаву з эфіркамі, ось, і слухайце. Карацей, хто валодаў зямлёй у гарадах Польшчы да вайны? Габрэі. Ось, што сталася з уладальнікамі гэтых зямель, камяніц, нерухомасцяў? Вядома. Ось, вельмі невялікая частка з іх перажыла вайну. Таксама, хто з вас з Менску? Ось, ёсць тут людзі з Менску. Ось, вінаночкі, землячкі. Ось, магчыма, вы памятаеце, у Менску ёсць такая вуліца Берута. Ось, вуліца Менска — гэта адзінае месца на зямлі, дзе дагэтуль існуе вуліца Берута. Бо Берут — гэта быў першы кіраўнік пасляваеннай Польшчы ў сталінскія часы, стаўленік Сталіна. Ось, ён быў прэзідэнтам Польшчы, на той момант існавала пасада прэзідэнта. Калі ён адкінуў капыта, то гэтую пасаду скасавалі і ўвялі пасля толькі ўжо для Єрузальскага. Дык вось, Берут увёў дэкрэт. Ён так і называецца, дэкрэт Берута. Ось, аб тым, што ўсе землі нацыяналізуюцца. Ось, мы не прымаем ніякіх увогуле скаргаў ад нейкіх там сваякоў, наштадкаў і так далей, вось тых людзей, якія, скажем так, былі пазбаўлены гэтай землі. Прыйшоў новы час, была адроджаная новая дэмакратычная капіталістычная Польшча. Ну і, канешне ж, па законах капіталізму, вось у цябе ёсць права маёмасці, ты можаш на нешта прэтэндаваць. І ў Варшаве паўстала вялікая праблема. Бо з'яўляліся, напрыклад, праз сваіх прадстаўнікоў, нейкіх там адвакатаў, адзываліся людзі, якім на той момант было, напрыклад, 120 гадоў. Нейкі там вось чалавек габрэйскага паходжання, які нібыта жыве ў ЗША, праз свайго прадстаўніка патрабуе, каб яму вярнулі, напрыклад, нейкую камяніцу ў цэнтры горада. Ось. І звычайнай сітуацыяй на пачатку 2000-х, пад канец 90-х, на пачатку 2000-х было тое, што, напрыклад, жывуць сабе людзі на варшаўскай празе, у нейкай камяніцы. Людзі небагатыя, ось. Іх там 20 сем'яў у камяніцы. У нейкі дзень прыходзіць пазадзенькі дядзенька ў касцюмчыку і кажа: слухайся, ну я вось з учорашняга дня я ўладальнік гэтай камяніцы, вось, бо мой там дваюродны прадзед вось быў некалі там нібыта ўладальнікам, так? Вы мне з заўтрашняга дня ўсе плаціце 5000 злотых штомесяц. Карацей, гэта быў вельмі вялікі карупцыйны скандал, які ніколі не быў высветлены ўвогуле нейкім чынам. У 15-м годзе «Права і справядлівасць», калі ішла да ўлады, адным з іх слоганаў было вось пасадзіць усіх вінаватых у аферы рэпрыватызацыйнай. Ось, яны нават зрабілі камісію ў Сейме. Камісія засядала, камісія выпусціла рапорт. Ніводны чалавек не панёс нейкай адказнасці. Пры гэтым увесь час ішлі чуткі пра тое, што замешаны нават людзі з найбліжэйшага атачэння прэзідэнткі горада Ханны Брункевіч-Вальц, вось якую і хацелі скінуць. І ў выніку вось гэта была другая прычына. Вось дзве гэтыя рэчы, гэта былі дзве галоўныя прычыны, чаму людзі настолькі моцна абурыліся, што былі сабраныя подпісы, а супраць прэзідэнткі горада выступіў бурмістр, то бок галава ісполкому, можна так сказаць, ось, варшаўскага раёна Урсынов на той момант. Ён стаўся лідарам антыкампаніі. Вау. І што? Быццам бы там набралі 93% галасоў. Так, 93% галасоў супраць, толькі да яўкі не дацянулі 3%. Ось, то бок рэферэндум быў прызнаны несостоявшимся. Як па-беларуску несостоявшийся? Не адбыўшыся. Не адбыўся рэферэндум. Ну, карацей так. Не было. Несапраўдна. То бок 93% сабралі, ім не хапіла. Там, здаецца, 3% не дасягнулі да яўкі неабходнай. Окей. Слухай, ну прикольно, што, ведаеш, першая прычына такая... Але ведаеш, якія наступствы ёсць? Ну? Ось, дзякуючы гэтаму, дагэтуль у Варшаве 4,40 за квіточак. Ось, мінула 13 гадоў, але ўсе наступныя
Вось Часкоўскі як в агню баіцца просто гэтага пытання. Вось сур'ёзна, яны гатовыя даплочваць, вось не ведаю, там не заказваць кейтерінг у сталічную ратушу, толькі каб не падыбаць, не дай Божа, вось цэну на праезд. Год таму, я памятаю, узнікла пытанне, не пытанне нават, абвесцілі, што будуць увогуле перабудоўваць сістэму аплаты праезду за транспарт у Варшаве. І першае пытанне, якое задавалі усе абсалютна журналісты, што будзе з цэнамі. Яны такі: боже, не, вы што, цэны застаюцца тыя самыя. Клянемся, бажымся, вы ні на грошах не заплаціце больш. То бок можна рабіць што заўгодна, толькі не падымаць кошты на квіткі. Ну, гэта вось адзін з найважнейшых і найгалоўнейшых просто трыгераў сярод жыхароў усіх гарадоў Польшчы. Вельмі нечакана. Ну, прикольно. Окей, вяртаемся ў Кракаў. Што кажуць о пытанні? Якія шансы у прэзідэнта горада застацца? Ну, насамрэч, апытанні паказваюць, што, слухайце, галоўнае пытанне, колькі прыйдзе людзей. Вось. І гэта галоўнае. Бо калі будзе яўка неабходная, то дакладна паляціць са свайго месца. Вось, бо прыйдуць тыя людзі, якія хочуць яго скінуць. Вось, тыя пытанні, якія паказваюць якія ёсць на дадзены момант з апошніх некалькіх тыдняў, скажем так, яны паказваюць, што прыкладна на мяжы неабходнай яўкі. Адныя пытанні паказваюць, што з лёгкім запасам, іншае, што лёгка могуць не дацягнуць. Але ёсць вельмі вялікі шанец, цяжка ацаніць у адсотках, колькі там адсоткаў шансаў, так? Але шанец вельмі вялікі, што дні Александра Мішальскага на пасадзе прэзідэнта каралеўскага горада Кракава можна палічыць ужо амаль што на руках і нагах. Тваё адчуванне, Кірыл, хутчэй адставяць ці... Я думаю, што так. І гэта можа быць сапраўды прэцэдэнт, але гэта чыста адчуванне, бо я не могу прадказаць, ці прыйдзе на 1% больш ці на 1% менш. Тут ніякі аналіз немагчымы. Па маіх адчуваннях так, бо шырокая кампанія, даволі высокая падтрымка. Тое, як хутка сабіралі гэтыя подпісы, нават калі там кожны чацвёрты подпіс быў прыдуманы і нейкі выдуманы ПСЛ перапісалі, ці мёртвыя душы, напрыклад. Што ўсё ж такі вельмі вялікі шанец, што так, і адбудуцца новыя выбары прэзідэнта горада.